Прачніся, гародніна, сказаў дзявочы голас. Я расплюшчыў вочы. Кароткага погляду на свет, які ўдарыў мяне ў вочы, было дастаткова. Ён быў белы і размыты. Нешта халоднае і цвёрдае сутыкнулася з маёй галавой, страляючы феерверкам у мой зрок. Я сказала, прачніся! Я зноў расплюшчыў вочы. На гэты раз свет быў крыху менш размытым. Я міргаў, пакуль чалавек перада мной не стаў сфокусаваным. Там, трымаючы нешта падобнае на металічную скульптуру, знаходзілася Стэфані Карсан. «Добра», – прама сказала яна. «Я баялася, што ўдарыла цябе занадта моцна. Такім чынам, ці не хочаш распавесці мне, чаму ты шпацырыў вакол майго дома апошнія 1,5 гадзіны?» «Марк Бейлі», – сказаў я хрыплым голасам, ледзь большым за шэпт. У роце быў металічны прысмак, які, здавалася, пераходзіў у лёгкія. Боже, можа, яна ўсё ж такі ўдарыла мяне занадта моцна?